Мене зовут Франак. У 1991 годзе мне спыняецца 3 гады. Савецкі Саюз распадаецца, Беларусь становіцца незалежнай. У 1994 годзе мне 6 гадоў. Я ўпершыню іду ў школу. І ўпершыню Лукашэнка прыходзіць у вялікую палітыку. Лукашэнка вяртае ў Беларусь савецкія сімвалы і савецкую рэчаіснасць. год. Мне 15 гадоў. Я вучуся ў беларускім ліцэі, які з'яўляецца апошняю школай з беларускай мовай навучання. Ды і натуральна таму Лукашэнка яе ліквідуе. Што вы робіце? Мы не паддаемся. Мы працягваем вучыцца падпольна. Жыве ліцэй! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Дух любові! 2006 год. Мне 18 гадоў. Пачынаецца дарослае жыццё. Дагэтуль я жыў з Лукашэнкам, але я не прагну жыць з Лукашэнкам да самай смерці. Свабода! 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 Это демократія. Ім добра плачаць, так яны стаяць. Ім добра плачаць. Баішся, да? Эх ты! Я думаю, ты действительно мой земляк. А ты так, за щитком! Каждый народ имеет право на выбор. Мы считаем, что мы тоже народ. Мои батьки за Лукашенко, и они мне сказали, мне батька сказал, что я здрадила семьи, и что он не хочет меня ведать. А люди на площади, не бойтесь, мы в своей стране. Им когда-то будет очень стыдно за это. Ребята, давайте сядем, мы будем все вместе. Вы молодцы, вы защищали Беларусь. Моя краіна под белым сцягам, под белым сцягам, з чырвонай стужкай. І я з цягам часу стануся птушкай, раскрыю крылы, зраблю тры крокі і падымуся панад зямлёю туды, дзе вецер і дзе аблокі.